Арганізацыя ўнутранага гандлю. Унутраны гандаль быў накіраваны на задавальненне бягучых патрэб насельніцтва. Існавалі наладжаныя гандлёвыя сувязі паміж рознымі гарадамі і рэгіёнамі, што садзейнічала нармальнаму функцыянаванню рынку тавараў. У Полацку прадавалі вырабы слуцкіх рамеснікаў, у Менску гарадзенскае і магілёўскае мыла, гарбарныя вырабы скуры са Слуцка. У другой палове 16 стагоддзя ў Магілёве вялі закупку тавараў купцы з усіх буйных гарадоў Беларусі. Цэнтрамі гандлёвай дзейнасці ў 15-16 стагоддзях з'яўляліся гарадскія паселішчы. Галоўнымі формамі арганізацыі гандлёвых аперацый у беларускіх гарадах, як і ў цэлым у ВКЛ, былі стацыянарны гандаль, крамы, ядкі, таргі і кірмашы. Адной з умоў гандлю была публічнасць ажыццяўлення гандлёвых аперацый. Для забеспячэння гэтага прынцыпу існавала сістэма норм і правіл. Адны з іх дзейнічалі штодня і рэгулявалі парадак куплі-продажу тавараў у крамах, ядках і гэтак далей. Другія вызначалі правілы льготнага ў плане падаткаабкладання вядзення гандлю ў часы таргоў і кірмашоў. Матывам надання гарадам права правядзення новых таргоў і кірмашоў было імкнення садзейнічаць развіццю рамяства і гандлю, росту дабрабыту як самога горада, так і навакольнага краю, краіны ў цэлым. Таргі праводзіліся кожны тыдзень у адныя і тыя ж дні. У час іх правядзення дазваляўся свабодны рознічны і аптовы гандаль усіх удзельнікаў гандлю. Кірмашы праводзіліся ў адзін і той жа тэрмін кожны год. Кірмаш мог цягнуцца ад аднаго дня да аднаго месяца. Падчас кірмашу ўсе яго ўдзельнікі вызваляліся ад платы мыт на месцы іх правядзення. Так, згодна з прывілеем 1571 года, на кірмашы ў Менску ўсе яго ўдзельнікі вызваляліся ад платы старога і новага мыта, тарговага і іншых пабораў, падаткаў на мытнікаў, старосту Менскага, гарадскія ўлады. Нават не патрэбна было плаціць абвесткі, але мытныя зборы на мяжы, мастовыя і іншыя мыты па шляху да месца кірмашу трэба было плаціць. Таксама плацілася мыта тарговае, кірмашовае, памернае ад збожжа, чопавае ад корчмаў, мяснічае ад рэзнікаў. У гародні па пастанове каралевы Бонны 1540 года у выпадку, калі купцы, не паспеўшы прадаць свае тавары ў час кірмашу, прадавалі іх пасля, то, па прыкладу Любліна, яны павінны былі заплаціць 1 грош ад кожнай капы грошаў. Пытанні аб наданні права правядзення таргоў і кірмашоў, а таксама аб вызначэнні тэрміну іх правядзення знаходзілася ў кампетэнцыі вялікага князя літоўскага. Падчас правядзення аграрнай рэформы сярэдзіны 16 стагоддзя права надання таргоў дзяржаўным мястэчкам было дадзена гаспадарскім рэвізорам. Так, у 1567 годзе рэвізор берасцейскага староства Дзмітрый Сапега ўстанавіў у Двіне торг у чацвер. Згодна са статутам ВКЛ 1588 года, шляхта атрымала вольнасць засноўваць у сваіх уладаннях мястэчкі і вызначаць для іх тарговыя дні. Але і ў такіх выпадках шляхта імкнулася атрымаць на таргі і кірмашы прывілеі вялікіх князёў літоўскіх, бо ўмовай закладання і функцыянавання новага торгу і кірмашу было не нанясенне эканамічнай шкоды ўжо існуючым таргам і кірмашам. Напрыклад, 3 лістапада 1537 года быў адменены торг у нядзелю, які быў устаноўлены прывілеем ад 27 ліпеня 1537 у мястэчку Дзевятковічы Слонімскага павета, што належала гаспадарскаму двараніну Даніле Мялешку. Прычынай такога рашэння было змяншэнне даходаў ад торгу ў Слоніме
пасля ўвядзення торгу ў Дзявятковічах. Прызначаючы час правядзення таргоў і кірмашоў, вялікі князь мог пагадзіцца з прапанаванымі тэрмінамі, пакінуць вырашэнне гэтага пытання за самімі мяшчанамі ці шляхціцамі, а таксама мог вызначыць свае тэрміны. Напрыклад, у 1559 годзе пан Хаткевіч атрымаў прывілей на заснаванне мястэчка Шклоў на рацэ Бобр. Паводле гэтага прывілея ён мог торг на кожную недзелю восстановите, который день сам собе обереть и похочет. У 1558 годзе князь Роман Сангушка прасіў надаць яго мястэчку Турэўску лідскага павета кірмаш у дзень святога Мартина, а Жыгімонт Аўгуст вызначыў такім днём свята святога Спаса. Дзяржаўныя мяшчане і ўласнікі прыватных мястэчак імкнуліся пашырыць тэрміны кірмашоў і вызначыць найбольш спрыяльны час іх правядзення. Напрыклад, князі Вішнявецкія 8 верасня 1559 года атрымалі прывілей на правядзенне кірмашоў у Брагіне ў дзень святога Мартина. А ўжо 27 верасня мелі прывілей на кірмаш на працягу цэлага тыдня, пачынаючы ад дня святога Мартина. У 1568 годзе па просьбе князя Юрыя Слуцкага тэрмін правядзення кірмашу ў яго мястэчку Петрыкаве мазырскага павета быў перанесены з дня святога Юрыя вясенняга на дзень святых Пятра і Паўла. У якасці прычыны называлася вясенняя паводка Прыпяці, што рабіла немагчымым у гэты час прыезд на кірмаш купцоў. Тэрміны правядзення кірмашу ў мястэчку Цырань Наваградскага павета былі звязаны з часам правядзення кірмашу ў Капылі. Гэта было зроблена для таго, каб купцы, якія варочаліся з капыльскага кірмашу, заязджалі ў Цырань. Удалы зыход гандлёвых аперацый у многім залежаў і ад часу правядзення таргоў. Так, Высокае Берасцейскага павета мела з часоў вялікага князя Аляксандра таргі ў нядзелю. У 1549 годзе уласнік Высокага гаспадарскі дваранін Юрый Петкевіч-Ютко выпрасіў у Жыгімонта Аўгуста прывілей на торг яшчэ і ў чацвер, бо ў нядзелю, як у дня святога, добрый торг збіраціся не может. А мяшчане Віцебска мелі таргі ва ўсе будныя дні. Гэта значыць ад панядзелка да суботы ўключна, акрамя святочных дзён па каталіцкім абрадзе і нядзель. Права мець таргі рэалізоўвалі не толькі дзяржаўныя мяшчане, шляхта-хрысціяне, але і татары-шляхціцы. Напрыклад, 6 кастрычніка 1532 года было дазволена мець торг у суботу харужаму татарскаму Ахмету Улану, у яго частцы маёнтка Малюшыч Наваградскага павета. Кірмашы праводзіліся не толькі ў гарадскіх паселішчах, але і ў вясковай мясцовасці, пры цэрквах, касцёлах. У 1596 годзе быў пацверджаны кірмаш пры царкве святога Спаса ў вёсцы Райцы Наваградскага павета. Ён адбываўся на праваслаўнае свята святога Спаса, а даход ішоў на свяшчэнніка царквы і пана той зямлі Аляксандра Бральніцкага. У 1582 годзе згадваецца кірмаш пры царкве Маці Божай у маёнтку Асцікоўскім Менскага павета. Прычым за час яго правядзення была сабрана значнага памеру пошліна – 20 коп грошаў. У час торгу патрэбна было плаціць спецыяльны падатак – тарговае, памернае. Тарговая бралася за продаж вала ці каровы – 1 грош, жывой 5 пенезяў ці забітай 3 пенезі свінні, барана, казы, цяляці па 3 пенезі, каня – 1 грош у таго, хто купіў. Памерная бралася ў колькасці 1 пенезь з бочкі. Асобна абкладаліся рэзнікі.
Яны павінны былі даваць падатак злою і ад кожнай забітай жывёлы, лапатковае. Мяшчане прывілеяваных гарадоў, якія падлягалі гарадской юрысдыкцыі, былі ў сваіх гарадах вольныя ад платы тарговага і памернага. У час кірмашоў існаваў асобны парадак судаводства. Так, судовая справа, якая ўзнікала на кірмашы ў дзяржаўным горадзе паміж гаспадарскімі падданымі і прыезджымі купцамі, паміж самімі прыезджымі купцамі або паміж прыватнаўласніцкімі падданымі, разглядалася гаспадарскім судом. Мяшчан магдыбургскіх гарадоў па ўсіх справах, якія ўзніклі на таргах, кірмашах, патрэбна было судзіць у іх родным горадзе. Для штодзённага гандлю і для складзіравання тавараў прыезджых купцоў у час таргоў і кірмашоў выкарыстоўваліся крамы. Каморы крамныя размяшчаліся на рынку. Імі валодалі мяшчане горада, яўрэі, набывала шляхта. Так Ізраім Песаховіч меў у Пінску ў 1550 годзе некалькі крам. Баярын гарадзенскага павету ў 1536 годзе на рынку меў 2 крамы. Да 1510 года ў Менску толькі каля моста праз Свіслач было не менш за 10 крам. У 1595 годзе мяшчане і яўрэі Берасця атрымалі дазвол на пабудову мураваных крам на рынку пад замкам. Крамы ўзводзіліся з дазволу ўлад, на чыіх землях яны размяшчаліся. У выпадку пабудовы крам без такога дазволу яны разбураліся. Памеры гандлю ў 16 стагоддзі пастаянна раслі, што прымушала гарады павялічваць колькасць крам. У некаторых гарадах нават не хапала месца на рынку для іх размяшчэння. У Мазыры ў 1576 годзе на рынку знаходзілася 44 крамы і каморы, 11,5% ад колькасці ўсіх жылых дамоў у горадзе. У Магілёве ў 1577 годзе в рынку было камор і клетак крамных 137, ятак резніцкіх 17, 12% ад колькасці ўсіх жылых дамоў. У 1595 годзе ў Оршы для пабудовы новых крам была павялічана плошча рынку. А ўжо ў 1600 годзе аршанскі староста Андрэй Сапега павінен быў вызначыць дадатковае месца для пабудовы новых крам, бо існуючых не хапала для задавальнення гандлёвых абаротаў. Існавала спецыялізацыя ў дзейнасці крам. Адны гандлявалі прамысловымі таварамі, другія толькі хлебабулачнымі вырабамі, трэція ядкі мясам, лоем і іншае. За гандлем у крамах іх трымальнікі і ўласнікі плацілі па вызначаных нормах падаткі органам кіравання. Так у Оршы ў 1593 годзе крамары плацілі замку з лаўкі хлебнай па 2 пенезі ў тыдзень, а рэзнікі, мяснікі, павінны былі кожны год на замак даваць 1 камень лою ці 15 грошаў у год. Пры гэтым, як гарадскія, так і вясковыя рэзнікі, якія прыедуць на гарадскі торг, павінны былі па звычаі выдаваць на замак ад кожнай забітай жывёліны па полгрудзіны мяса. Віцебскія рэзнікі па даўнім звычаі давалі сэрца, ялавічнае і баранье сакольнікам зімскім. Пры ажыццяўленні гандлёвых аперацый існавалі розныя правілы, якія насілі характар звычаю. Напрыклад, згодна з дакументам 1601 года, яўрэі ў ВКЛ не мелі права скупляць і экспартаваць збожжа, соль, селядцы і іншыя прадукты харчавання, а маглі гандляваць толькі малымі дробнымі крамнымі рэчамі і рэалізоўваць алкагольныя напоі. Існаваў звычай, па якім у нетарговыя дні сяляне і прыезджыя купцы мелі права прадаваць тавары ў гарадах толькі оптам
і толькі мяшчанам горада, дзе адбывалася здзелка. Толькі тады, калі мяшчане не хацелі б купляць оптам, сялянам і купцам дазвалялася таргаваці і шынкаваці. Памер аптовага гандлю вызначаўся звычаем і фіксаваўся спецыяльнымі дакументамі. Напрыклад, такія нормы ўтрымліваюць прывілеі на магдыбургскае права Полацка, 1498 год, Менска, 1499, Наваградка, 1511 год. Існавалі і іншыя абмежаванні. Так, іншагароднія гандляры мелі права прывозіць у гародню не менш за 3 камяні воску. Не мелі права ў нетарговыя дні ажыццяўляць гандлёвыя аперацыі паміж сабой і замежныя купцы. Яны павінны былі гандляваць толькі з мяшчанамі тых гарадоў, у якіх адбывалася здзелка. У выпадку парушэння гэтага правіла увесь тавар канфіскоўваўся. Акрамя таго, замежныя купцы маглі праводзіць гандлёвыя аперацыі толькі ў гарадскіх паселішчах. Закупляць сыравіну, гандляваць сваімі таварамі па сёлам ім было забаронена. Мяшчане ж гарадоў ВКЛ мелі права вольнай куплі тавараў у сельскай мясцовасці. Так, дакумент 1593 года фіксуе, што вольно мещанам Орши ездить и по волости, скуповать všelijakие речи торговые и вести на торг свой аршанской. Калі ж мешчанін не паспеў прадаць у Оршы, то мог ехаць на торг у іншае месца. Лагішынскім мяшчанам дазвалялася паміж рэкамі Ясельдай і Прыпяццю по сёлах ездзіці, таргаваці, купаваці, прадаваці без ніякіх перашкод. Аналагічныя правы мелі мяшчане і іншых гарадоў і мястэчак. У сваю чаргу жыхарам воласці дазвалялася прадаваць сваю рухомую маёмасць, валоў, збожжа і іншае. У 15-м, першай палове 16-га стагоддзя сяляне мелі права свабоднага продажу куніцы, рыся, белак, бабров і іншае. У дадзеных выпадках права першачарговай пакупкі было ў панскай адміністрацыі. Але пры гэтым скупка павінна была адбывацца па рыначных цэнах. У выпадку, калі панская адміністрацыя вырашала прадаць на таргу прадукцыю свайго фальварка, яна прадавалася па рыначным кошце. Аднак ніхто іншы не мог прадаваць такі самы прадукт, пакуль не раскупяць панскі. Адной з неабходных умоў нармальнага вядзення гандлю было існаванне трывалай сістэмы мер і вагі. Іх адзінкі вызначала дзяржаўная адміністрацыя. Падобная практыка існавала ўжо пры Вітаўце. Статут ВКЛ 1588 года патрабаваў усталяваць у межах дзяржавы аднолькавую сістэму мер і вагі, якая б адпавядала віленскай. За выкананнем гэтай нормы павінны былі сачыць мясцовыя ўлады, ваяводы, старосты, гарадскія органы самакіравання. Згодна са зместам дакумента 1531 года, мяшчане Берасця мелі ў сваім распараджэнні вагі. Меры жытныя і авсяныя, збожжа і ведра медовыя і меры шынковыя. Такім чынам, гарадскія ўлады кантралявалі ўсю сістэму гандлёвых мер і вагі, бо прыбыткі з яе функцыянавання ішлі ў гарадскі бюджэт. Аналагічнае становішча было ў Гародні, Наваградку, Полацку, Мазыры, Віцебску і ў іншых месцах. У гарадах, якія валодалі правам мець воскабойню, устанаўліваўся асобны парадак падрыхтоўкі воску да продажу. Мяшчане не мелі права тапіць воск у сваіх дамах, а павінны былі рабіць гэта на гарадской воскабойні. Тым самым забяспечвалася не толькі належная якасць воску, але і грашовыя паступленні ў бюджэт горада. Вытаплены воск патрэбна было адвезці ў гарадскую важніцу. Там яго ўзважыць і запечатаваць. На воску ставілася пячатка, якая сведчыла яго якасць і вагу.
Пасля гэтага патрабавалася заплаціць васкавое мыта. І воск можна было свабодна прадаваць на адкрытым гандлі. Улады рознага ўзроўню кантралявалі цэны, прымалі меры па іх стабілізацыі і ліквідацыі дарагавізны. Так Жыгімонт Аўгуст даручыў бурмістрам і радцам Вільні вызначыць правілы гандлю прадуктамі харчавання з мэтай абмежавання дзеянняў перакупшчыкаў, якія штучна трымалі высокія цэны. Ваяводы, старосты, войты павінны былі сачыць за станам рынку і вызначаць межы цэн, па якіх патрэбна прадаваць тавары. У першую чаргу алкагольныя напоі і прадукты харчавання, тканіны і іншае. Пры гэтым патрэбна было ўлічваць сезон гандлю і суадносіны попыту і прапановы на тавар. Яны ж вызначалі стаўку гандлёвай нацэнкі пры продажы купцам, гандлярам, рамеснікам у адпаведнасці з іх затратамі па набыцці ці вырабе тавару. Напрыклад, адносна войта, бурмістраў і радцаў Наваградка ў 1595 годзе адзначалася, што яны под лук дорогости мают меру вставить, и как мед кислый по корчмам мает быть и шинкован, або прибавите, або вменьшати. А ў 1584 годзе магістрат Магілёва прыняў рашэнне пра выраб і продаж хлебнікамі хлебабулачных вырабаў невялікіх памераў і вызначаў іх цану 2, 4, 8, 16 пенязяў. Дадзенае рашэнне мела мэтай забеспячэння магчымасці і здольнасці пакупкі пэўнай прадукцыі не толькі заможнымі, але і беднымі гараджанамі. Улады сачылі, каб рынак не адчуваў недахопу тавараў. Пры неабходнасці імі ўводзілася манаполія на гандаль тым ці іншым таварам. Так, на пачатку праўлення Жыгімонта Вазы ў гарадзенскім рэгіёне адчуваўся шкла на потреби домовые до оболон, также і скленец недостаток. У сувязі з чым на рынку панавалі завышаныя цэны на шкляныя вырабы. Для вырашэння дадзенай праблемы вярхоўная ўлада ў 1588 годзе даручыла гарадзенскаму мешчаніну Сцяпану Ільковічу купляць за мяжой разнастайныя шкляныя вырабы і прадаваць іх у гародні. Пры гэтым ён павінен быў з пільнасцю постерегаці, żeby завжды в месте городенском яко шкла, так і шкленец горшков і лжецкіх достаток был, і обы побожне, а не з уцяжэннем людскім прадавано. Як узнагарода за працу і расходы, яму было нададзена пажыццёвае манапольнае права гандлю ў гародні гэтымі відамі тавараў. Замежныя купцы і тутэйшыя мяшчане, якія прыязджалі ў горад з адпаведным таварам, павінны былі яго прадаваць толькі Ільковічу. Яшчэ раней аналагічная практыка была ўведзена ў Вільні. У сярэдзіне 16 стагоддзя шляхціц Марцін Палецкі атрымаў права на пабудову і эксплуатацыю тут гуты. З яе ён павінен быў даваць у год на замак 400 шкляніц. За гэта Палецкі атрымаў манапольнае права на продаж у сталіцы шкляных вырабаў і адказваў за тое, каб у горадзе не было дэфіцыту на азначаныя тавары. На Віленскім сейме 1551 года шляхта і віленскія мяшчане прасілі, каб одному того вжываці не допусцілі. Але Жыгімонт Аўгуст не адмяніў свайго рашэння, агаварыўшы ўмовы гэтай манаполіі. Згодна з імі, дарагія імпартныя шкляныя вырабы венецыянскай работы заставаліся ў свабодным гандлі. Астатнія вырабы меў права прадаваць у Вільні толькі Палецкі. Купцы, якія прывозілі сюды азначаны тавар, мусілі прадаваць яго непасрэдна яму. Пры аптовай скупцы Палецкі павінен быў набываць тавар па дамоўленасці з купцамі. А пры рознічным гандлі шклянымі вырабамі слушне і побожне прадаваць і без обцяжлівасці людской. У выпадку парушэння гэтага патрабавання манапольнае права продажу скасоўвалася, а тавар канфіскоўваўся.
Грашова-крэдытныя аперацыі. Ажыццяўленне гандлёвых аперацый як унутры дзяржавы, так і за яе межамі патрабавала дастатковай колькасці паўнацэнных грошай. Пры Аляксандры у Вільні быў заснаваны манетны двор. Кіраўніцтва ВКЛ імкнулася праводзіць прадуманую, узважаную палітыку па выпуску грашовых наміналаў і аператыўна рэагаваць на патрэбы рынку. Функцыянаванню рамяства і гандлю спрыялі грашова-крэдытныя аперацыі, якія шырока выкарыстоўваліся ўжо ў 16 стагоддзі. Крэдыторамі выступалі як мясцовыя, так і замежныя заможныя купцы, ліхвяры. У крэдыт браліся ў асноўным грашовыя сумы, але распаўсюджанай з'явай было і ўзяцце ў крэдыт тавараў. Мінімальная стаўка за крэдыт у другой палове 16 стагоддзя раўнялася 6%. У сярэднім працэнтная стаўка крэдыту ў гэты час складала 10-20%. Найбольш высокія працэнты браліся з кароткатэрміновых крэдытаў. Шырока прымянялася выдача крэдытаў пад заклад, заставу, маёмасці. У 1551 годзе кракаўскім яўрэям Сімону Дактаровічу і Ізраэлю Езефавічу было дазволена ажыццяўляць закладныя аперацыі з рухомай маёмасцю. Вызначаўся і парадак правядзення такіх аперацый, якія з'яўляліся прататыпам сучаснага ламбарда. Рухомая маёмасць бралася ў заставу звычайна тэрмінам на год, пасля чаго рэчы павінны былі быць выкуплены. На закладзеныя рэчы коштам 20 і больш коп грошаў патрэбна было абавязкова заключаць пісьмовае пагадненне паміж бакамі з указаннем таго, што застаўлена, на які час, з якой працэнтнай стаўкай. Улады рэкамендавалі пацвярджаць пісьмовай дамовай і заставу на меншую суму, каб пазбегнуць спрэчных пытанняў аб тэрміне выкупу і памерах працэнтных ставак. У выпадку ж узнікнення спрэчнага пытання і адсутнасці пісьмовых пагадненняў ліхвяры павінны былі даваць прысягу аб змесце спрэчкі. Працэнтная стаўка на застаўныя аперацыі вызначалася па ўзаемнай згодзе. У выпадку нявыкупу ў вызначаны тэрмін застаўленых рэчаў ліхвяры павінны былі звярнуцца ў замкавы суд і паведаміць аб прадтэрміноўцы выкупу, што замацоўвалася пісьмовым пасведчаннем суда. Суд пасылаў ліхвяра і судовага вежа да застаўніка з паведамленнем аб неабходнасці выкупу сваіх рэчаў. Калі і пасля гэтага ён не выкупляў іх на працягу 6 тыдняў, то ліхвяры мелі права свабодна прадаць закладзеныя рэчы на сваю карысць. У сярэдзіне 16 стагоддзя ліхвярства і перакупніцтва дасягнула такіх памераў, што ўрад вырашыў для папаўнення дзяржаўнага бюджэту абкласці гэты від дзейнасці спецыяльным падаткам у памеры 10% ад абароту. Такім чынам, аналіз існуючых даных эканамічнага характару дазваляе канстатаваць, што ў 15-16 стагоддзях эканамічнымі цэнтрамі рамяства і гандлю краіны сталі паселішчы гарадскога тыпу, гарады і мястэчкі. Рамяство і гандаль у Беларусі эвалюцыйна развіваліся ў агульнаеўрапейскім кірунку. У выніку пашырэння вытворчасці, яго спецыялізацыі і дыферэнцыяцыі, узнікнення вузкіх рамесніцкіх спецыяльнасцей, удасканалення тэхнікі вытворчасці, рамяство набывала рысы таварнай вытворчасці. Значная колькасць рамеснікаў стала працаваць на рынак. З'явіліся скупшчыкі-пасрэднікі рамесніцкай прадукцыі. Гандаль развіваўся пад уплывам патрэб унутранага рынку. Імпарт і экспарт тавараў адлюстроўваў рыначную кан'юнктуру. Сярод купцоў усталёўвалася пэўная спецыялізацыя па відах гандлю, аптовы, транзітны, пасрэдніцкі і іншыя, па асобных групах тавараў, якімі яны гандлявалі, па краінах, у якіх яны ажыццяўлялі гандлёвыя аперацыі. Паступова складваўся агульнадзяржаўны рынак.